Еўрарадыё.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, у студыі Алексей Карпека. Гэта эфір Еўрарадыё, які можна слухаць у нашых соцсетках і на сайце Еўрарадыё. Сёння ў нас у гасцях пісьменнік Андрэй Адамовіч. Новая кніга Андрэя «Песня пра Цімура». Толькі нядаўна з'явілася ў продажы на мінулым тыдні. Гэта псіхадэлічная паэма ў прозе і адначасова дынамічны шпіёнскі трылер, які пачынаецца з таго, што ў Варшаву выпраўляецца агент беларускага КДБ капітан Капейкін. Так пішуць у анатацыі. Капітан уліваецца ў багемную тусовку беларускіх мастакоў, рэжысёраў, кампазітараў і пісьменнікаў. На фоне яго прыгод аўтар высмейвае так званую беларускую інтэлігенцыю, Александр Саладуха, Андрэй Горват, Сергей Календа, Андрэй Куціла, Віталій Рыжкоў і іншыя дзеячы культуры атрымліваюць на абаранкі і літаратурныя выспяткі. Андрэй, у меня першае пытанне такое. У 2016 годзе ты атрымаў трэцяе месца на гідроіце за аповесць «Таўсціла і лешч». І тады журналістка Радыё Свабоды сказала, што гэта кніга пра рыбалку. Пра што ваша новая кніга? Всім прывітанне. Значыць, я добра помню гэтае пытанне, тому што я адказаў ёй, што гэта кніга не ўсё ж такі не пра рыбалку была, а пра чалавека. І гэта кніга таксама пра людзей. Я нагул пішу толькі пра людзей. Як казаў Флабер, мадам Бавары гэта я, але гэта абсалютна не так. Таму я, кожны пісьменнік, напэўна, пішу ўвесь час адну тую самую кнігу. Не кожны, але ёсць пісьменнікі, якія пішуць адну тую самую. Гэта кніга радыкальна адрозніваецца ад папярэдняй па стылістыцы. Яна вытрымана ў такім гумарыстычным ключы. Як мне, прынамсі, падаецца. Не кожнаму гэта будзе смешна, але мне так падаецца. Папярэдняя яна была... Можа, там адзін жартик ёсць на кнігу, але, можа, і няма, не помню, калі шчыра. Гэта кніга... калі сур'ёзна, я пісаў яе на Гаўды Палоніі. Гэта, калі ведаеце, такая стыпендыяльная праграма для беларускіх дзеячоў культуры акурат. І я падаваў як творчы праект у заяўцы. Я казаў, што я напішу пра нацыянальную ідэнтычнасць усходніх еўрапейцаў. На прыкладзе эмігрантаў з усходняй Еўропы, з Украіны, Беларусі у Варшаве. Гэта можа падацца смешным, але мне здаецца, што я на 100% выканаў, што абяцаў, значыць, нацыянальнаму нарадоваму цэнтру культуры ў Польшы. То і зрабіў. Прынцыпу напісаў менавіта пра нейкую ідэнтычнасць. А яны бачылі кнігу? Я перадаў. У прынцыпу я не абавязаны там нейкую, в сэнсе я па умовах праекта толькі напісаў ліст, што зрабіў. Але просто ўжо так перадаў. Кнігу спадарыльні быў Эмілія, але ці чытала яна, я не ведаю. Яна валодае беларускай мовай, але толькі на тым тыдні перадаў, то не магу сказаць. Андрэй, распавядзіце, вы ўжо сказалі, што гэтая кніга вельмі адрозніваецца ад папярэдняй. Што вас падштурхнула напісаць такі іранічна-саркастычны твор? Гэта што, спроба хайпануць там, я не ведаю, ці такі літаратурны эксперымент? Я шкадаваў, што кніга крыху выйшла не тады, калі я пісаў рэцэнзіі на Горвата, і тады трэба было выпускаць. Але, каб вы разумелі, там у кнізе ёсць Горват, але тады яшчэ не чытаў яго другой кнігі. А да першай кнігі, ў прынцыпе, даволі прыязна стаўлюся. Не так. В сэнсе, я не лічу пра тое, што вы, да? Я там, ёсць хібы, але я лічу, што гэта добрая кніга. І я, калі пішаш кнігу і садзішся гэта рабіць, каб хайпануць, наўрад ці ў цябе штосьці атрымаецца. Таму што ўсё ж такі я пісаў пра тыя рэчы, які мне цікавыя, пра людзей, які мне цікавыя, і пра людзей, у прынцыпе, якіх я люблю і паважаю. То бок, там у канцы напісана, што гэта канец першай часткі, гэта першая, направду, частка, і будзе другая частка. Там будзе пра людзей, якіх я не люблю і не паважаю, і гэта будзе злая частка. А гэта пакуль што добрая. Гэта добра. Усе іншыя літаратары, якія не ўвайшлі ў першую кнігу, у гэты момант напружыліся. У Беларусі, на шчасце, ўжо столькі пісьменнікаў, столькі дзеячоў культуры, што пра ўсіх, на жаль, у адной кнізе напісаць немагчыма. А то ў мяне атрымалася бы як у Стаселькі, це рэкорд па персанажах. То я ўсё ж такі не для рэкорду кнігу пісаў. Ці сябруеце вы з кімсьці з тых, па кім... Хто ўзгаданы ў кнізе, то бок там Календа, Горват, Мацкевічам, Куцім, Віталіем Рыжковым?
Значить, з спадаром Горватам я, на жаль, не знаёмы. Напрыклад, з Куцілам можна сказаць, што мы сябруем, з Віталём Ружком мы лепшыя сябры, з спадаром Календа Сергеем, власна, ну, мы як бы нельга сказаць, што мы сябры, ну, але мы прыяцелі, напэўна, да. Ён, дарэчы, чытаў кнігу, і я паказваю яму, таму што я шмат каму паказваў, вот апроч там я не паказваў Мацкевічу, там Саладуху, Горвату, но я іх проста не ведаю. Ну, я не думаю, што яны пакрыўдзяцца, я паказваў іншым людзям, вось кого я асабіста ведаю, нават ну, калі не блізка. І, ну, у мяне не было нейкай задачы пакрыўдзіць людзей. Да? Я просто хацеў як бы напісаць кнігу там про то, што мне цікава і у гумарыстычнай манеры. Да? Я не думаю, што гэта кагосьці ну, там пакрыўдзіць рэальна. Канешне, мы разумеем, што у гэтых людзей могуць быць там нейкія агрэсіўныя фаны, і яны могуць пакрыўдзіцца. Ну, але гэта ўжо, ведаеце, як бы на кожнай дурня. Якой рэакцыі вы вось чакаеце на гэтую кнігу? Рэакцыі чытачоў, рэакцыю крытыкаў. Ну, хацелася б, па-першае, я б хацеў такой рэакцыі, каб разышоўся наклад. Гэта там... Ну, это будзе просто... Выдавец уклаў у кнігу грошы, это бок яна там не краўдфандынгавая, нічога, і просто хацелася б, каб выдавец ну, не панёс страты, да, і, ну, і я б без праблем тады выдаў другую кнігу, просто такая рэакцыя. Што тычыць, ну, вот, рэакцыі крытыкаў чытачоў, ну, хацелася б, каб наклад не толькі распрадаўся, але і прачытаўся, каб людзі прачыталі хаця б кнігу. Думаю, што ну, вот так, а калі казаць вот менавіта там пра выказванні нейкі, ну, конечно, кожнаму хочацца там, каб яго хвалілі, але я разумею, што эта кніга, яна стылістычна згушчаная, да, у такой манеры напісана даволі густой, ну, можа, не вельмі ацэньваць сябе, да, але мне здаецца, што, ну, густа напісаная. І плюс шмат маіх жартаў, і ўсё гэта разам, напэўна, не зойдзе кожнаму. Ну, то бок, я разумею, што мой тып гумара, можа быць, не будзе смешны камусьці, да, і, ну, і гэта нармальна, я ж, як бы, не $100. І плюс стылістычная густата, то бок не кожнаму такое падабаецца. Некаторым падабаюцца простыя кнігі, простыя сказы, да, каб там просто сюжэт развіваўся неяк. Таму я думаю, што, канешне, кніга насамрэч далёка не ўсім спадабаецца, нават калі адкінуць там вот гэтыя асабістыя нейкія рэчы, то далёка, напэўна, не ўсім. Але лічу гэта нармальна, галоўнае, каб каб 3 фанатаў знайсці. Не ведаю, чаму 3, но але мне 3 дастаткова. Ну, вось, тады іншае пытанне, вось, ці не баіцеся вы атрымаць па пысе ад згаданых у кнізе літаратараў, персанажаў, ад Мацкевіча. Вось, ён пригласит вас у свою праграму на Белсаце і завалит. Не, ну, я думаю, што Мацкевіч даволі разумны чалавек. Разумець, што гэта, як бы, ну, што я, ў прынцыпе, яго паважаю. Там, канешне, ёсць жарты пра яго, але, ну, Ці ў цёмным пад'ездзе фанаткі Горвата. О! Окей, добра. З фанатак у цёмным пад'ездзе я нічога не. Я сустракаў меркаванне ў Фейсбуку падчас чытання, што вось Андрэй Адамовіч гэта такая сучасная версія, можа, пародыя на Андрэя Мрыя. Ну, вось, яго Самсон Самасуй таксама такі гумарыстычны іранічны твор. Вось, як вы себе бачыце, ці бачыце вы себе нейкім прадаўжальнікам гэтай літаратурнай традыцыі, якую Андрэй Мрый там закладаў, нейкая такая іранічная літаратура, беларуская літаратура? Ну, хацелася б, конечно, хацелася б працягнуць гэтую традыцыю. Ужо наколькі мне гэта атрымалася, то гэта ўжо як бы хтосьці іншы мусіць сказаць, не я, напэўна, хацелася б, да. Ну, відавочна, што кніга гэта іранічная. Ці буду я далей так пісаць? Ну, это добрае пытанне, пакуль я вам на яго не магу адказаць. Вось таксама з Фейсбуку параўналі вашу кнігу са стэндапам. Ну, калі такой жанр акын, што бачу, то і пішу. Вось, як вы лічыце, такі вот стэндап, літаратура, ці гэта спалучаецца, ці гэта магчыма, вось увогуле пра спалучэнне розных жанраў і відаў мастацтва ў літаратуры?
То бок наколькі калі так вот разгарнуць пытанне, што наколькі гэта праўдзівая ацэнка, ну у чымсьці напэўна штосьці ёсць ад стендапу ў маёй кнізе. Тут я не буду спрачацца, гэта нейкая такая вось апавяданне, як сказаць, такі спрабаваў жартамі, што тычыцца акыну. Ну ўсё ж такі я нешта бачыў, то пісаў, я моцна, у меня быў моцны фільтр, і наогул, ну, все гэтыя гісторыі прыдуманыя. Тут бок там ёсць нейкія рэальныя людзі, але калі так разабрацца, там ад рэальных людзей толькі імёны і прозвішчы. Ну просто мне было так прасцей пісаць, таму што так не пераблытаеш персанажаў, да? І калі ты уяўляеш сабе Сергея Календу ці там Андруся Горовата ці кагосьці іншага, ты ўжо пасля не забудзеш, хто там як, і там не пераблытаеш імёны далей. І ў гэтым сэнсе так мне было так прасцей пісаць. Я нават думаў спачатку замяніць імёны, але пасля падумаў, што ну а сэнс ужо мяняць. Ну, дадаткова хайпану, как як бы немножечко на Горваце, і як бы все будзе добра. І мне здаецца, што і наогул это я пра што вижу, пра тое спяваю, да, што бачу, пра тое спяваю. Дык вось фільтр быў даволі моцны, все гэта прыдумана, і плюс я даволі яшчэ моцна скараціў кнігу, то бок першапачатковы аб'ём, з якім я прыйшоў да першы, каму я паказаў, по-моему, быў Андрэй Хаданович. Ну, уже такую цалкам кнігу. Бо гэта я Богдану Задуры паказваў летам кавалкі. Ну, і вось першапачатковы аб'ём быў, ну, на траціну дакладна больш, на палову вот аб'ёма больш, то бок яна была на 50% больш рукапіс быў, я яго скарачаў моцна. Ну, і, здаецца, самае лепшае пакінуў, але, можа быць, і не. Добра. Я тут пабачыў, што кніга ў выдавецтве Юнушкевіч выдадзена. Вось вашы папярэднія кнігі былі ў Огвіну. Што здарылася? Чаму змянілі? Ну, нічога канкрэтнага не здарылася. Вырашыў пашукаць беларускай долі ў іншым дзесь месцы. Вось, і папрацаваць з Андрэем Янушкевічам. Ну, мне пакуль вельмі падабаецца, што гэта выдавецтва робіць, як яно прасоўвае кнігі. Можа быць, не так, як мне хацелася, але ў беларускіх умовах гэта там, мне здаецца, у іх праца пастаўлена вельмі добра, яны ўсё робяць у ті тэрміны, якія абяцалі, і ўсё і так далей. Добра, Андрэй, у мяне ёсць яшчэ бліц пытанне. Гэта пытанне ад літаратурнага крытыка Насты Грышчук. Колькі Паваў Севярынцаў змяшчаецца на кончыку Цімура Хоміча? Магчыма, Еўрарадыё дашлі карэспандэнта ў суботу на з'езд беларускага панцэнтра, і там, я думаю, што ў кулуарах у гей-лобі можна запытаць, там наша блакітная мафія вам з задавальненнем даць гэты адказ. Ну і апошняе пытанне, такое неарыгінальнае, як напісала Крысціна Бандурана. Што паліў Адамовіч у Варшаве, калі пісаў гэтую кнігу? Я не ўжываю наркотыкі, нікому не раю. І наогул гэта, ведаеце, такое чамусьці... Я наогул ніколі не пісаў, напрыклад, п'яным, таму што лічу, што нічого добрага ўсё адно не атрымаецца, і ўсё гэта напісана абсалютна цвярозам, як бы, ўсё. Я не пішу ні п'яным, ні накураным, і Я насамрэч запамятаваў, у Насты Грышчук быў свой адказ на гэтае пытанне. Адна галактыка і 3 піўнухі. Добра, дзякуй вялікі, Андрэй. У нас у гасцях быў пісьменнік Андрэй Адамовіч. Мы абмяркоўвалі яго новую кнігу «Песнь пра Цімура». Яе можна набыць у мінскіх кнігарнях Акадэм-кніга. Акадэм-кнізе, ўжо ў Логвінова, ну і па розных іншых там сумах Google. Але гэта будзе пазней крыху, але дакладна ўжо ёсць у Акадэм-кнізе і ў Логвіну. Дзякуй вялікі, Андрэй. Усім да пабачэння. Да пабачэння.